У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас, дорогие браты и сестры, сённяшнюю неделю. Сегодня у літургічным календары 9-я звычайная неделя, але вось гэтая святая імша для нас таксама трошки асаблівая, потому что сегодня у неделю падчас гэтай святой імшы мы яшчэ з вами будем перажываць працэсію Божага цела, урачыстасць, якую мы святкавалі ў чацвер. Але вось сама працэсія будзе сёння. Таму таксама праўда аб прысутнасці Бога ў Эўхарыстыі, яна яшчэ асаблівым чынам сёння з намі. Прыгадваем яе, усведамляем яе сабе. А гэтую святую імшу я адпраўляю за святой памяці Валерыя Ярошка на 30-й дзень пасля яго смерці. Вечны спачын дай яму, Пане. Няхай яму свеціць. Няхай адпачывае ў супакоі вечным. І распачынаючы гэтую святую імшу, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Земли супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, хвалы Твою. Пане Боже, подару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, прими моление наше, яки сядешь, пророчайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый,
Помолимся. Усемогутный Боже, Твой провід ніколи не помиляется у своих предвызначениях. Покорно Тебе просим, каб Ты отдалил от нас усё, что нам шкодить, и одарил усім, что потребно нам для збавлення. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Другозаконня. Так каже Пан: заховуй день шабату, каб ён быў святым, як загадаў табе Пан Бог твой. 6 дзён будзеш працаваць і рабіць усе свае працы, але 7-й дзень – гэта шабат для Пана Бога твайго. Не будзеш рабіць ніякай працы ні ты, ні сын твой, ні твоя дачка, ні твой слуга, ні твоя служанка, ні твой вол, ні твой асёл, ніякая жывёла твоя, ні чужаземец, які ў твоім доме, каб твой слуга і твоя служанка адпачылі, як і ты. Памятай, што і ты быў нявольнікам у зямлі егіпецкай, і што Пан Бог твой вывеў цябе адтуль, моцною рукою і распраўленым плячом. Таму і наказаў табе Пан Бог твой святкаваць дзень шабату. Гэта Слова Божие. Спявайте Богу, твердыни нашей. Спявайте Богу, твердыни нашей. Заспявайте песню и ударьте в бубен, заграйте на милогучной арфе и на гуслях. Трубите в рог у час молодиковый, у час полный, у день наш урочистый. Спявайте Богу, твердыни нашей. Бог — это закон для Израиля, завет Якубова Бога. И Он установил это, як священне Юзефу, коли той выходил из земли египетской. Спявайте Богу, твердыни нашей.
Читание другого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Брати, Бог, який сказав, нехай світло зязяє з темри, зазяло у наших серцях, каб освітлить нас познанием слави Божої, по обличчі Єсуса Христа. Ми маємо скарб у глиняних посудинах, каб велич сили була Божия, а не од нас. Усіляко тискаясь нас, але ми не пригнечені. Мы у разгубленности, але не поддаемся роспачи. Нас преследуют, але мы не покинутые. Знішаясь нас, але мы не гинем. Завсёды носим у теле канання Єсуса, каб і життя Єсуса об'явилося у теле нашем. Бо мы, живые, неспинно идем на смерть для Єсуса, каб життя Єсуса об'явилося у нашем смертном теле. Это Слово Божие. Слово Твое, Пане, это правда, освяти нас у правде. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Marka. Аднойчы ў шабат, калі Езус праходзіў праз пасевы, вучні ягоныя пачалі па дарозе зрываць каласы. Фарысеі, глядзі, чаму яны робяць у шабат тое, што недазволена. Ён сказаў ім: няўжо вы ніколі не чыталі, што зрабіў Давід, калі меў патрэбу, і згаладаўся ён і тыя, хто быў разам з ім? Як увайшоў у дом Божы у часы першасвятара Абіятара і еў ахвярныя хлябы, якіх нельга есці нікому, акрамя святароў, і даў тым, хто быў з ім. І сказаў ім: шабат устаноўлены для чалавека, а не чалавек для шабату. Таму сын чалавечы гаспадар шабату. Гэта слова Пана. Калі ласка, сядайце. Мои дорогие браты и сестры, мы в сённяшнім Евангелии у слова чуем про шабат и про обвинавачивание Христа, что он порушае правілы захавання веруючага габрэя падчас шабату. Ось мы чуем, что фарысеі, як бы так кажучы, прад'яўляюць Христу тое, што ягоныя вучні працуюць, зрываюць каласы, парушаюць правіла. І ведаеце, так цікава, сёння звычайны тыдзень, але у нашай парафіі мы з вами на сённяшні дзень, на нядзелю перанеслі гэтую працэсію Божага цела. Тэма Еўхарыстыі, яна для нас сёння таксама неяк прысутная. І цікава, што Божае Слово, яно таксама нейкім чынам так адклікаецца. Христос, калі адказвае на гэты закід, на гэтую прэтэнзію, ён кажа пра караля Давіда, што кароль Давід, калі быў у дарозе, увайшоў у святыню і спажыў, даў сваім жаўнерам, тым, хто з ім быў, хлеб, які быў святы, які быў
предназначаны толькі для ахвяры, для службы ў святыні. Ведаеце, таксама вельмі цікавае такі момант, такое, можна нават сказаць, нейкім чынам прароцтва сімвалічнае. Сёння мы, як той кароль Давід з паплечнікамі, прыходзім у святыню, і Христос нам дае сябе, хлеб, які з'яўляецца святым хлебам, ягоным целам. Христос нас корміць. Христос пераступае тое, што для чалавека можа здавацца забароненым. Так нельга рабіць. Христос дае сябе. По-людскі вось гэта незразумелыя рэчы. Таксама фарысеі не разумеюць, чаму Христос дазваляе на такія моманты. Таму што Христос, Ён не проста выконвае правілы, выконвае закон. Христос шукае чалавека. Христос прамаўляе да сэрца чалавека, да кожнага з нас. І часамі, ведаеце, ёсць такія ў жыцці сітуацыі, калі трэба не закон захаваць, правіла, але для добра чалавека зрабіць штосьці для яго. Я сёння, калі разважаў падчас сказання на першай святой імшы ў 9 гадзін, мы разважалі вось пра гэтыя правілы святкаванняў. Для нас сёння такім шабатам з'яўляецца нядзеля. І звычайна у нас два асноўныя правілы звязаныя з святкаваннем нядзелі. Падкажаце, якія? Як мы святкуем нядзелю? Што ў нядзелю трэба рабіць? Не уверена как-то. Молиться. Зачем? У касцёл хадзіць. А ў дзецтве нас заўсёды бацькі аганяюць, вучаць, прывучаюць, у касцёл цягаюць, што гэта наш абавязак. А гэта трэба рабіць. А што нельга рабіць у нядзелю? Працаваць. Таксама нам убівалі з дзяцінства бабулі, дзядулі, бацькі нашы, што вось нядзеля гэта дзень вольны ад працы, павінен быць. Сапраўды гэта правіла, якія мы выконваем дзеля чаго? Каб гэты дзень быў Божым, каб мы знайшлі час для Бога. Таму не працуем, таму працу пераносім на іншыя дні. Гэта дзень для Бога. У якім сэнсе для Бога? Каб з ім сустрэцца. Таму ідзём у касцёл. І гэта такія нашыя правілы. Але ведаеце, напэўна, ў жыцці ёсць сітуацыі большыя за гэтыя правілы. Знешне яны могуць выглядаць як парушэнне гэтых правілаў. Уявіце сабе такую сітуацыю, што вы, знаходзячыся на працы, вас калега просіць замяніць вас. Замяніць у нядзелю. Папрацуй за мяне ў нядзелю. Мы ж католікі, мы не можем. И по-нормальному надо отказываться, сказать, мне вера не позволяет. Да? А калі ты пытаешься, чаму тебе трэба замяніць, чалавек кажа, ведаеш, у мяне тата памёр, мне трэба паехаць зарганізаваць пахаванне, заняцца этой справай. Ведаеце, можа больш по-божаму будзе замяніць гэтага чалавека, даць яму гэты час. Можа, ён не веруючы, але дапамагчы яму у цяжкую хвіліну ягонага жыцця, чым быць правільным і выканаць правіла. Я думаю, што праз такі ўчынак Божая міласэрнасць, яна больш праявіцца для гэтага чалавека, для нашага калегі з працы. А сустрэчу з Богам, мы, можа, яе прапусцілі, знайсці час іншы дзень, каб не згубіць гэтую сустрэчу з Богам. І таму, разумееце, дарагія браты і сёстры, гэта трудна, таму што калі ты, як святар, гэта людзям кажа, што частка людзей успрымець гэта як? Ксёндз сказаў, што ў нядзелю можна работаць. Альбо сказаў, што ў касцёл не абавязкова хадзіць. Ёсць такія сітуацыі, што так можна. Не, правіла, яно дапамагае, парадкуе жыццё. Але тое, што нам дапамагае правільна вырашыць, это не проста правіла, сэрца. Чулае сэрца.
якое бачыць патрэбу. Калі гэтая патрэба большая за правіла, трэба дапамагчы камусьці. Розныя сітуацыі. Таксама, глядзіце, калі кажам пра гэтае правіла не працаваць у нядзелю. Я першы, хто гэтае правіла парушае. Як ксёндз, у меня это рабочы дзень. З раніцы да вечара. Ну, так як? Ёсць мэты, ёсць цэль нейкая, дзеля чаго гэта робіцца, навошта. І варта, каб мы таксама гэтыя пытанні сабе задавалі, каб мы не проста шукалі апраўданняў. Я ў касцёл магу не ісці, таму што мне сёння там работа, я апраўданы. Калі ксёндз спытаецца, я скажу: ксёндз, извините, я працаваў, таму ў касцёле не быў, то есть как бы апраўданне ёсць. Не апраўданне, магчымасці. Паверьце, чалавек, які будзе працаваць у нядзелю, які будзе далёкі ад касцёла, который не зможа ў нядзелю прыйсці ў касцёл, але які шукае магчымасцю, знойдзе дзеля гэтага часу. Панядзелак, сераду, знойдзе магчымасць даехаць, если ему гэта трэба. Вось все нашыя правілы, яны пра гэта. Ці гэта нам патрэбнае нашаму сэрцу. І, дарагі маі, таксама вось звяртаючыся трошкі да другой тэмы сённяшняга нашага дня сённяшняга, якая таксама не там узнікае, тэма эўхарыстыі, да, вось, Божага цела. Глядзіце, тэма агромная. У чацвер я з вами таксама пробаваў разважаць, казаць некалькі думак наконт эўхарыстыі, гэтай таямніцы. Глядзіце, мы прыходзім на эўхарыстыю, на святую імшу, падчас якой хлеб і віно перамяняюцца ў цела і кроў Хрыста. І мы з'яўляемся сведкамі гэтага на кожнай святой імшы. Але ведаеце, гэта вялікая таямніца, гэта вялікая містэрыя, аб'яўленне Божае. Але яно можа быць для кожнага з нас таксама актуальным. Прыходзячы сёння сюды, у касцёл, на гэтую святую імшу, мы прыходзім таксама дзеля таго, каб перамяняць сябе, каб перамяняць нашае сэрца, каб прасіць у Бога, каб Ён дапамог нам у гэтым, у перамене. Ніколі нельга сказаць, што мы ўсе ідэальныя, што ніхто з нас гэтага перамянення, змены не патрабуе. Кожнага ёсць пэўныя рэчы, які трэба змяняць. Ведаеце, так разважаючы на гэтую тэму, таксама узгадваю такі выказванне, такое людское, далёкае ад веры, але у пэўным сэнсе оно вельмі распаўсюджанае. Ведаеце, калі людзі кажуць, асабліва так уже пажыўшыя, кажуць, што чалавек ніколі не змяняецца. От, калі ён быў такой, то гэтага можна ад гэтага чалавека чакаць і ў будучыні. Калі ён піў, то піць будзе. Кінець на нейкі час, а потым апять пачне. Ведаеце, так людзі вельмі часта кажуць: грашыў, там нешта рабіў, падманаваў, то он ўсё жыццё будет падманваць. Он будет клясться, што памяняецца. Нічого там не памяняецца. І ведаеце, да, гэты досвед моцны. Я сам у сабе бачу гэты досвед у гісторыях іншых людзей, на сваім досведзе. Да, змяняцца, перамяняцца цяжка. Немагчыма часамі. Вот здаецца, тое, да чаго ты дабраўся, асягнуў, вось тое з табой усё жыццё і астаецца. Да, у большасці сваёй так. Але, дарагі браты і сёстры, я веру, што Бог можа перамяняць чалавека. Не гледзячы ні на які грэх, не гледзячы на якую слабасць, там прывычку, залежнасць. Бог у стане змяніць, перамяніць. І гэта таямніца. Гэта тое, што адбываецца падчас эўхарыстыі, перамяненні. Мы прыходзім сюды, ведаеце, вельмі часта са сваімі цяжкасцямі і слабасцямі, з якімі проста не даём рады. Мы не можам себя памяняць. Мы робім усё, стараемся. Можа, на нейкі час нам штосьці атрымліваецца.
але дасвядчаем таго, што без Бога вельмі складана змяняцца. А часамі здаецца, што нават немагчыма. Бог – гэта той, хто можа перамяніць. Таму вось кожная эўхарыстыя – гэта усведамленне для нас з вамі гэтай праўды. Бог можа маё жыццё перамяніць. Кожная эўхарыстыя для нас, дарагія браты і сёстры, кожная камунія – гэта момант, калі я Хрыста прымаю, каб Ён мяне змяняў, каб Ён дадаваў мне сілы, каб Ён мне дапамагаў у перамене майго жыцця. Таксама яшчэ паўтару гэтую думку, якой дзяліўся з вамі ў чацвер на ўрачыстасці Божага цела, калі я вам казаў, што кожны момант, калі мы прыходзім да святой камуніі, мы прымаем Хрыста. Але гэта дзейнічае і ў другі бок. Христос нас прымае. Гэта не вялікая ласка, што мы да Бога прыйшлі, зрабілі высілак і прынялі Яго. Бог нас прымае, кожнага. Да, мы маем правілы, да, як прымаць камунію, маем правілы, трэба паспавядацца, быць у стане ласкі і так далей, і так далей. Але, дарагія браты і сёстры, ніхто з нас на такую блізкасць да Бога не заслужыў. Ніхто. Бог проста нам гэта аддаў. І кожнага з нас падчас камуніі прымае, застаючыся, уваходзячы ў нашае жыццё. Уваходзячы ў нашу штодзённасць. Уваходзячы ў тыя гісторыі нашага жыцця, дзе мы не спраўляемся, дзе мы не можам сябе памяняць, дзе нам здаецца, што я не ў стане гэта зрабіць. Бог асаблівым чынам туды ўваходзіць, каб гэта змяняць. Апошняя рэч, таксама рыхтуючыся да сённяшняй урачыстасці, да перажывання, рыхтуючыся да працэсіі Божага цела, я пробаваў сабе ўсвядоміць, што яна азначае. Што такое вось гэтая працэсія? Да? Гэта традыцыя. Яна вядомая нам ужо даўным-даўно, практыкавалася, можа, у савецкія часы, конечно, не было гэтага, святароў не было, але, ў прынцыпе, гэта старажытная традыцыя. І сэнс яе быў у розныя стагоддзі розны. Чаму арганізоўвалі гэтую працэсію? Часамі асноўнай мэтай гэтага было тое, каб Христа, каб Христос, цела Божие, цела Христа асвяціла тыя месцы, дзе мы жывём. Традыцыйна Христос, цела Христа захоўваецца ў касцёлах. А там, дзе мы жывём, там прысутнасці, фізічнай прысутнасці Христа мала. Таму вось выносілі на свяцейшы сакрамент, абыходзілі вёску альбо горад, дзе людзі жылі, каб асвяціць тыя месцы, дзе мы знаходзімся. Часамі гэта рабілі таксама з такой мэтай, каб Бог жывы, Христос благаславіў паля, засевы. Ну, бо калі людзі жылі ў вёсках, для іх гэта была асноўная прычына існавання, да, вось, ці ёсць уражай, ну, значыць, і жыццё будзе. Таму гэтай працэсіі былі доўгія, праз полі, на свяцейшым сакраментам благаслаўлялі тое, што пасеялі, просячы ў Бога благаслаўлення добрага надвор'я, каб гэты уражай сабраць. Таксама так для гэтага рабілі. Пазней, можа нават часамі і сёння гэта можна пачуць такую мэту, чаму гэтай працэсіі арганізоўваюцца. Каб паказаць нашу веру, людзям паказацца, што вот мы ёсць, мы католікі ёсць, мы молімся, мы існуем, каб нехта нас заўважыў. Часамі кажуць нават пра тое, што гэта вось такі сведчанне, таксама як евангелізацыя. Можа, па дарозе сустрэнецца чалавек, который ніколі там пра Бога не задумываўся, можа, нейкі шанс ёсць, што пра Бога задумаецца. Напэўна, ўсё гэта праўда, ўсё гэта можа быць мэтай гэтай працэсіі. Але ведаеце, дарагі браты і сёстры,
Да, сёння наша працэсія, она будзе, можа, такая невялікая, не па гарадах і вуліцах, не па вуліцах і праспектах нашага гораду, а толькі каля нашага касцёла. Але вось гэты момант, калі Христос, цела Христа, найсвятейшы сакрамент, выходзіць з касцёла, мы яго выносім, выходзіць у той свет, які навокал, дзе мы з вами жывем. Таксама вельмі сімвалічны знак таго, што Христос, для яго гэта сапраўды важна. Быць з намі кожную хвіліну нашага жыцця. Каб мы пробавалі пра гэта памятаць. Каб мы пробавалі памятаць пра прысутнасць у нашым жыцці Бога не толькі тады, калі мы прыходзім у касцёл, але таксама, калі мы знаходзімся ў доме, калі мы зачыняемся ў нашых пакоях, калі нас ніхто не бачыць, але ёсць Бог заўсёды. Калі мы прыходзім на нашыя працы, калі гэтай працы, калі тое, што адбываецца на гэтых працах, далёка не Божае, Бог ёсць з намі. Ва ўсіх гэтых гісторыях, ва ўсіх гэтых сітуацыях. І вось гэтая працэсія, гэта таксама вельмі сімвалічны момант, праз які Бог нам гэта яшчэ раз хоча прыгадаць. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Стварыце у адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашых збаўлення, зышоў з неба і ўцалавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Езуса Христа, які жывіць нас сваім найсвяцейшым целам і крывёю, молімся да Бога, Айца міласэрнасці. Молімся за святы касцёл, каб ён умацоўваў усіх людзей у надзеі на збаўленне. Цябе просім. Молімся за нашу парафію, каб яна была сапраўднай Божай сям'ёй. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія рыхтуюцца да прыняцця першай святой камуніі, альбо якія прынялі гэтую першую святую камунію, каб сустрэча з Христом умацоўвала іх веру. Цябе просім. Молімся аб спрыяльным надвор'і, каб праца земляробаў прынесла шчодры плён. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам молімся за святой памяці Валерыя Ярошка, з якога адпраўляецца гэтая святая імша, каб міласэрны Бог дазволіў яму увайсці ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся выконваць яе.
Цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі, адкупленыя каштоўнай крывёю Твайго Сына, няспынна імкнуліся да Цябе, праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославлении и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и усяму Костелу Святому. Боже наш Отче, з надеей на Твою добрыню, мы приходим до святого алтара с дарами. Няхай нас очистить от грехов Твоя ласка и освятить ахвяра, якую Тебе складаем, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз свайго ўмілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы.
Святый, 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 Ангел всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Божа Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся дзецьмі Божымі і сапраўды імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Свет
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа.
Молимся. Добрый Боже, Ты нас узмацняешь телом и кровью Твоего Сына. Кируй нами праздзення Твайго Духа, каб мы сведчылі пра Цябе не толькі словам, але таксама учынкамі, и стали годными увойти в небесное владарство. Праз Христа Пана нашего. Калі ласка, паслухайце яшчэ аб'явы. На гэтым тыдні ў панядзелак узгадваем святога Караля Луангі, мучаніка, разам з паплечнікамі. Таксама ў сераду ўспамін святога Баніфацыя. У пятніцу, 7 чэрвеня, урачыстасць Найсвяцейшага сэрца Езуса, а ў суботу, 8 чэрвеня, успамін беззаганнага сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. Вяртаемся да традыцыйнага нашага раскладу святых імшаў. У панядзелак святая імша ў 9 гадзін раніцы, у аўторак, сераду, чацвер а 18 гадзіне ўвечары. У пятніцу, так як гэта будзе урачыстасць, дзве святыя імшы у 9 гадзін раніцы і ў 18 гадзін вечарам, субота 9 гадзін раніцы і нядзеля 9, 11 і 18 гадзін. Таксама у месяцы чэрвені молімся літанню да Найсвяцейшага сэрца Езуса у буднія дні заўсёды пасля святой імшы, у нядзелю пасля вечаровай святой імшы. Таксама традыцыйна у сераду пасля святой імшы молімся нешпарамі за памерлых, а ў чацвер пасля святой імшы адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Дарагія, звычайна ёсць такая каталічская прымаўка: па Божым целе няма ксяндза ў касцеле. Што Божае цело, яно заканчваюць ужо ўсе ўрачыстасці, і лета, тут уже адпачынак, нічога такога вялікага не адбываецца. Нібыта так, але ў нашай парафіі не. Божае цело мы з вами заканчваем святкаваць, але з заўтрашняга дня распачынаюцца канікулы з Богам для нашых дзяцей. Заўтра першы дзень. У сувязі з гэтым прыгадваю, што расклад гэтых канікулаў з Богам, гэтага летніку наступны. Усё будзе пачынацца ў 8:30 раніцы. Калі бацькам камусьці трэба на працу і трэба раней прывезці дзіця, прывазіце. Там пастараемся ўжо пасля 7, каб дэжурыць, каб дзіцё прымем. Вы тады спакойна можаце паехаць на працу. А заканчваецца наш летнік у 16:00. І у 16:00 можна дзіця забіраць. Калі хтосьці зноў-такі праца ці штосьці яшчэ не паспяваеце, мы можам яшчэ таксама групу прадлённага дня для іх разарганізаваць. Таксама ёсць у Вайберы група, створаная для бацькоў. Там уся інфармацыя, ўсё ёсць, калі ласка, сачыце. І таксама прыгадаю, усе бацькі, чыі дзеці удзельнічаюць у гэтых летніках, у канікулах з Богам, асабліва у гэтым, які зараз распачынаецца, трэба падпісаць такое сагласие, згоду, што вы згаджаеце, каб вашыя дзеці знаходзіліся тут, прынімалі ўдзел у гэтым летніку. Таму, калі хтосьці тут ёсць, а яшчэ гэтага не зрабіў, пасля ўсяго можна будзе падысці ў закрыстую, там ёсць бланкі гэтага сагласия, можна падпісаць. Добра, дарагія браты і сёстры, паволі пачынаем рыхтавацца да нашай працэсіі. Так, як я вам казаў, што гэтая працэсія, можа, яна сёння ў нас тут, традыцыйна она тут каля нашага касцёла, не па вуліцах, але гэта таксама няхай будзе такім момантам, калі мы не толькі Бога запрашаем у нашу штодзённасць, не толькі пробуем благаславіць прысутнасцю Бога нашыя гарады і вёскі. Але таксама, каб мы падчас гэтай працэсіі асаблівым чынам маліліся, просячы у Бога абароны для нашай краіны, для нашага касцёла, для нашага народу. Асаблівым чынам, каб усемагутны Бог захаваў нас ад усялякай вайны. Падчас гэтай працэсіі асаблівым чынам будзем за гэта маліцца.
Ужо цяпер хачу падзякаваць усім, хто працаваў, усім, хто дапамагаў на гэтым тыдні на нашай тэрыторыі, каля нашага касцёла. Дзякуй вялікі ўсім, хто дапамагае і дапамагаў зарганізаваць гэтую працэсію Божага цела. Дзякуй вялікі за алтары, за кветкі, якія вы прывозілі. Вялікі вам дзякуй. Таксама дзякую за ўсе вашыя ахвяры, якія складаеце на патрэбы нашай парафіі. Зараз будзе так, што будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту, і пасля вырушым у працэсію 4 алтары, 4 прыстанкі. Вяртаючыся сюды, адспяваем гімн Цябе Бога праслаўляем і атрымаем благаслаўленне Найсвяцейшым сакраментам. Встаўленне.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі: «Дзе хочаш, каб мы падрыхтавалі табе з'есці Пасху?» Ён адказаў: «Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: Настаўнік кажа, час мой блізкі, у цябе зроблю Пасху з вучнямі маімі». Вучні ўчынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі елі, Езус узяў хлеб, благаславіў, ламаў і, даючы вучням, сказаў: «Бярыце і ешце гэта цела маё». Потым узяў келіх і, падзякаваўшы, даў ім, кажучы: «Піце з яго ўсе, бо гэта кроў мая новага запавету, якая будзе праліта за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Кажу вам, што адгэтуль не буду піць ад гэтага вінаграднага плоду аж да таго дня, калі з вамі піць яго буду новым у валадарстве Айца майго». Гэта слова Пана. Святый Боже, святый моцный, святый несмертный, смилуй за нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмертный, смилуй за нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмертный, смилуй за нами. Ты святар навеки, аллилуйя. Позор Мельхиседека, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты дзеля хвалы сваёй велічы і для збаўлення чалавецтва установіў адзінароднага Сына свайго найвышэйшым і вечным святаром. Учні, як ва ўсім свеце прыносілі Табе яго ахвяру. Праз Хрыста, Пана нашага.
Pan z Wami. z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. У тыя дні, калі зноў сабраліся мноства людзей і не было ў іх чаго з'есці, Езус паклікаў вучняў сваіх і сказаў ім: «Шкада мне людзей, бо ўжо 3 дні знаходзяцца са мною, а не маю чаго есці. Калі адпраўлю іх дадому галоднымі, аслабнуць у дарозе, бо некаторыя з іх прыйшлі здалёк». І адказалі яму вучні ягоныя: «Хто і адкуль накорміць іх тут хлебам у пустыні?» Ён спытаўся ў іх: «Колькі маеце хлябоў?» Яны адказалі: 7. Тады задаў людзям есці на зямлю і, узяўшы 7 хлябоў, узнёс падзяку, паламаў і даў вучням сваім, каб раздавалі. І яны раздавалі людзям. Мелі таксама некалькі рыбінак. Езус іх благаславіў і загадаў раздаць. І яны елі і насыціліся, і набралі 7 кашоў кавалкаў, што засталіся. А тых, хто еў, было каля 4000. І адпусціў іх. Гэта слова Пана. От пожару, голоду, войны и заразы борони нас, Боже. От пожару, голоду, войны и заразы борони нас, Боже. От пожару, голоду, войны и заразы борони нас, Боже. Пан даў спажиток своим верным, аллилуйя. Помазывать палец про свои цуды, аллилуйя. Молимся. Удыхни у нас, Пане, Твоего Духа любови, и в своей добрыни приведи нас до едности усих, кого кормишь одним небесным хлебом, праз Христа Пана нашего.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Иисус рассказал фарисеям такую приповесть. Один человек наладживал великую вечеру и покликал многих. И коли настал час вечеры, послал слугу своего сказать запрошенным: «Придите, бо уже все готово». И почали все, як один, отговориться. Перший сказал ему: «Я купил поле, и мне треба пойти поглядеть его. Прошу тебе, пробачь мне». Другий сказал: «Я купил 5 пар волов и иду выпробовать их. Прошу тебе, пробачь мне». Інший сказал: «Я оженился, и тому не могу прийти». Вернувшийся слуга рассказал про это своему господару. Тады господар дома разгневался и сказал слугу своему: «Иди хутчэй на улицы и завулки города и привязи сюды убогих, коллег, сляпых и кульгавых». И сказал слуга: «Пане, зроблено, як загадал ты, и яшчэ ёсць месца». Господар сказал слугу: «Иди до дорог и загородов и примушай прийти, каб наполнился дом. Бо кажу вам, что никто з тых запрошенных людей не покаштуе моей вечери». Гэта слово Пана. Ось хлеб живий, який сійшов з неба, аллилуйя. Хто його споживає, буде жить вічно, аллилуйя. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, учини, как прозразважливое, побожное и справедливое житье. Мы были годные принять у хвилину нашей смерти. Дай святейший сакрамент тела и крови Пана, який живе и владарить на веки вечные. Наш Пан, хлеб небесный, лишь
Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. У той час Єсус сказав своїм учням: «Я виноградная лоза, вы галины. Кто застається во мне, а я у им, той приносить богатий плод, бо без мяне нічого не можете зробити. Хто не застається во мне, буде викинутий вон, як галина, і засохне. І збирають їх, і кидають у огонь, і вони згорають. Коли будете во мне, и словы мои у вас будут, просите, чего захочете, и станется вам. Гэтым будет уславленный Отец мой, коли вы принесете богатый плен и станете моими учнями. Як мяне полюбил Отец, так и я полюбил вас. Заставайтесь в моей любови. Коли будете заковывать мои заповеди, застанетесь в любови моей, як і я заховав заповіді Отця Моєго і застаюся у Ягоной любові. Гэта я сказав вам, каб моя радость була у вас, і каб радость ваша була повна. Гэта слово Пана. Телек избавления узниму, аллилуйя. И буду возвеличивать имя Пана, аллилуйя. Молимся. Пане Єзу Христе, живий хліб, який дає життя вічне. Учеников мы часто приймали Тебе, и з'єднані з Тобою приносили плен, что будет трывать вечно, який живешь и володаришь на веки вечные. Тебе, Боже, хвала вечна.
Молимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таямницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у сабе плён Твоего откупления, які живеш и владарыш на веки вечные.